Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 17 сакавіка. У гэты дзень нарадзіліся літаратуразнаўца крытык Рыгор Шкраба, а таксама дырыжор, кампазітар, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Леанід Смаляку. А зараз пра тое, што чакае нас у гэтым выпуску. Фестываль велікапостных канцэртаў у Мінску, гастролі калінінградскага драмтэатру беларускім музычным, выстава дызайну тканіны ў Магілёве, 12-ты мастацкі праект «Шлягеры на ўсе часы» у Белдзяржфілармоніі. Заўтра ў беларускай сталіцы пачынаецца трэці фестываль «Велікапостныя канцэрты». Яго ўдзельнікамі стануць царкоўныя і свецкія калектывы, інструментальныя ансамблі і салісты. Канцэрты пройдуць у Беларускай акадэміі музыкі, педуніверсітэце Мінскай духоўнай акадэміі Белдзяржфілармоніі. Першы фестываль адбыўся ў 2016 годзе. Яго мэта заключалася ў духоўнай падтрымцы ў час посту. Сёлетні фэст пачнецца на сцэне Акадэміі музыкі гала-канцэртам з удзелам 5 калектываў. Працягнецца ён да 24 сакавіка. Усяго запланавана 8 канцэртаў. Запрашэнне на баль ад гісторыка моды Александра Васильева. У Нацыянальным гістарычным музеі прадставілі ўнікальнае гістарычнае адзенне з прыватнай калекцыі мастацтвазнаўцы. На выставу раскошы і прыгажосці адправілася і наш корэспандэнт Дар'я Валкавец. Як змянялася мода свецкіх прыгажунь з пачатку 20-га стагоддзя, можна ўбачыць у Нацыянальным гістарычным музеі. Сваю ўласную калекцыю сукенак і аксесуараў тут прадставіў гісторык моды Александр Васильеў. Был в восторге от того, как сама экспозиция была организована, как был выстроен свет, как были выстроены периоды, которые здесь представлены. Мы надеемся, что выставка будет интересна всем без ограничения, так как она рассказывает об истории женской моды и не только ценителям прекрасного, но и профессионалам. Коллекция Александра Васильева – одна из буйнейших у свете, наличивая каля 60 тысяч модных одинок. Большасть из их – подарунки от знакомитостей. Один з самых дарагіх экспанатаў выставы – сукенка ў стылі венецыянскага карнавалу. Александр Васильеў казаў, што па каштоўнасці яна прараўніваецца к трохпакаёвай кватэры ў Парыжы. Наведвальнікі выставы імкнуцца прасачыць усе модныя тэндэнцыі з 20-га стагоддзя. Абрацім увагу на то, што там былі зделаны сумачкі з серебра. А дальше у нас уже ідзе, если мы берем 50-й год, то уже искусственный жемчуг. Ну, наверное, прогресс. Ну і плюс, опять-таки, всім больше і больше хотілося выглядіць хорошо. Адно з галоўных правілаў – экспанаты нельга кранаць рукамі. Наглядчыкі музея адразу зауважылі, што стрымлівацца гледачам даволі цяжка. Нравіцца выставка, очень по 2 часа ходзіць. Люди интересуются. Ну, конечно, когда уже приходят жены с мужьями, мужья мучаются, они походят минут 10 и туда за двери. Не выдерживают наплыва такого. Жена ходит по 2 часа, там даже больше некоторые ходят. Ну, это нравится всем. Каб познаёміцца з выставай больш падрабязна, можна заказаць дадатковую экскурсію. У рамках экспазіцыі плануецца і правядзенне шэрагу тэматычных лекцый. У Мінскім музычным тэатры працягваюцца гастролі Калінінградскага абласнога драматычнага тэатра. Заўтра на сцэне беларускага тэатра трупа пакажа спектакль «Адцвілі ўж давно хризантэмы в саду». Гэта будзе камедыя ў 2 дзеях па вадэвілях Антона Чэхава «Мядзведзь і прапанова». За рэжысуру пастаноўкі адказаў народны артыст Расіі Міхаіл Цаліс. Усяго гастролі працягнуцца да 24 сакавіка. За гэты час пакажуць 11 спектакляў і для дарослых, і для дзяцей. Пра цікавыя падзеі, што адбываюцца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі, у наступным сюжэце. Паліна выпустила кавер-версію песні «Мокрыя кросы» галоўны хіт рэпера Тімы Беларускіх. Спявачка не толькі перапела трэк, але і пераклала яго на беларускую мову. Я прысвячаю гэты кавер сваім суседзям, беларускаму рэпу і яшчэ маім кросам, якія верай і праўдай перажылі са мной зіму. Гаворыцца ў апісанні да песні. Ірландскі рок-гурт The Cranberries прадставілі кліп на песню All Over Now з іх апошняга альбома In The End.
Гэта анімацыйны ролік, галоўная гераіня якога нагадвае нябожчыцу салістку Далорэс Арыардан. Яна блукае пад дажджом па лесе, палях, беразе мора і ў канцы вяртаецца дамоў на маяк, дзе яе чакае маці і сабака. Брытанскі гурт The Chemical Brothers паказалі відэа на песню «We've got to try». У цэнтры сюжэта бяздомны сабака, якога падбірае маладая дзяўчына. Яна разам з групай навукоўца вучыць сабаку кіраваць гоначным балідам, а пасля адпраўляе яго ў космас. Дадзеная кампазіцыя ўвойдзе ў альбом «No Geography», рэліз якога запланаваны на сярэдзіну красавіка. Грозінскі драматычны тэатр заўтра запрашае на камедыю «Зорны час» па п'есе амерыканскага драматурга Кена Людзвіга. На грозінскай сцэне яго прадстаўляе беларускі драматычны тэатр беларускай арміі. Дзеянне адбываецца ў Амерыцы 30-х гадоў. Маладога спевака Макса ніхто не ўспрымае ўсур'ёз, пакуль яму не шанцуе замяніць на сцэне вельмі папулярнага спевака. «Зорны час» прыйшоў, ці гэта толькі пачатак прыгод? Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У правінцыі Хэбэй на поўначы Кітая знаходзіцца мноства будыйскіх і даосскіх храмаў, якія з'яўляюцца культурнай спадчынай краіны. У 2015 годзе тут з'явіўся комплекс будынкаў, які ў інтэрнэце адразу пачалі параўноўваць з замкам Хогвартс з серыі фільмаў пра Гарры Потэр. І сапраўды, у сценах гэтых архітэктурных пабудоў размясцілася акадэмія. Праўда, тут вывучаюць не магію, а мастацкую творчасць. А калі глядзіш на гэтыя гатычныя вежы, міжволі ўспамінаеш сярэднявечную Еўропу. Архітэктар праекта Джэн Джуні спраектаваў комплекс для акадэміі мастацтваў так, каб злучыць розныя элементы сусветнай архітэктуры. Мясцовым жыхарам адразу спадабаліся будынкі, якія нагадваюць казачныя замкі. Сінь-Лэ стаў вядомы пасля таго, як пабудавалі замак. Многія людзі цяпер ведаюць пра Сінь-Лэ, а раней ніхто не ведаў. Гэты будынак – наша славутасць. Ён робіць уклад у развіццё турызму і эканомікі. Гэты комплекс будынка ўсяго толькі частка маштабнага праекта архітэктара. Увасабляць яго ў жыццё ён пачаў яшчэ ў 2000 годзе, а скончыць плануе праз 5-6 гадоў. У Мінскім музеі гісторыі тэатральнай музычнай культуры можна гэтымі днямі наведаць выставу «Вясновы падарунак». На ёй прадстаўлены вязаныя вырабы Наталлі Белай. На выставе будуць прадстаўлены пано поры года, серыя сурветак, 12 месяцаў абрусы і фіранкі з вязанымі ўстаўкамі. Таксама пройдуць майстар-класы па вязанню. Працаваць выстава будзе да 24 сакавіка. Выпуск праекта «Майстры і куміры» будзе прысвечаны заўтрашняму юбіляру, заслужанай артысты Рэспублікі Беларусь Валянціне Карэлікавай. Папулярызатар беларускага фальклору, спявачка і музыкант, шмат год яна адпрацавала ў ансамблях «Харошкі» і «Бяседа». Творчы шлях артысткі, захаваны на кадрах з фондаў Белтэлерадыёкампаніі, можна будзе прасачыць заўтра у 13:15. Я еще помню, что Кузьма Васильевич сказал, когда меня привели уже в детский дом, он сказал воспитателям: «Я хочу, чтобы эта девочка играла на рояле». Они сказали: «Она будет, но у нас основной домрочка, а рояль будет». Он: «Я доволен буду». У мінскай арт-гасцёўні «Высокае месца» пачала працаваць выстава «Па краінах і кантынентах». Яна арганізавана секцыяй «Фото Тревел Клаб» беларускага грамадскага аб'яднання фатографаў. Гэта своеасаблівы візуальны аповед вопытных падарожнікаў, фатографаў пра наш шматгранны свет. Наведвальнікі змогуць даведацца пра Ісландыю, Індыю, Манголію, Італію, краіны Афрыкі. Тут прадстаўлены работы 10 фатографаў. Працаваць выстава будзе да 31 сакавіка. Для аматараў сучаснага гумару заўтра ў мінскай афішы ёсць новы фармат стэндап-канцэртаў. На адной з пляцовак горада пройдзе вечарына ў імправізаваным фармаце «Сет-ліст». Сутнасць праекта простая. У коміка ёсць толькі 4 хвіліны, каб прымусіць вас засмяяцца.
Але задачу ускладняе тое, што перад ім будзе вялікі экран, на якім з'явяцца тэмы, на якія і прыйдзецца жартаваць. Ніякіх нарыхтовак, толькі імправізацыя. Таму ніхто не гарантуе, што будзе смешна. Але ў гэтым і інтрыга. Уваход на мерапрыемства вольны. Яе дзядзькі, дзядуля ды бабуля – нашчадкі старажытнага царскага роду. Яе бацька і маці спраектавалі і пабудавалі палову Мінска. Да і сама персідская прынцэса не баіцца запэцкаць рукі. Кераміст і аптыміст Евгенія Мусінская ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Заўтра ў 19:35 на «Беларусь-3». Претендаваць на какие-то звания, признания – это все приятно, но это совсем не важно. Я получаю столько удовольствия от своей работы. Это уже много. Грех было бы что-нибудь еще и требовать. У Магілёўскім музеі Бялыніцкага Бярулі працуе выстава «Арт-поп». Гэта персанальная экспазіцыя дызайнера Валерыя Пласкіна. Больш за 30 год ён займаецца роспісам па тканіне. За гэты час зрабіў амаль 1000 малюнкаў, каля 40 з іх прадстаўлены на гэтай выставе. Новы праект майстра прысвечаны аднаму з самых цікавых і смелых напрамкаў у мастацтве – поп-арту. Экспазіцыя цалкам адпавядае яго патрабаванням. У яе аснове даступнасць і прастата. Працаваць арт-поп будзе да пачатку красавіка. Заўтра і паслязаўтра ў Белдзяржфілармоніі пройдзе 12-ты мастацкі праект «Шлягеры на ўсе часы». Яго прэзентуе заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі, прафесара Міхаіла Фінберга. 18 сакавіка адбудзецца канцэрт «Вясновы джаз», а 19 «Прымадонна», які будзе складацца з лепшых песень Аллы Пугачовай. Мы сустрэліся з Міхаілам Фінбергам і пагаварылі аб праграме сёлетніх шлягераў на ўсе часы пад абязнасці ў нашай размове. Прывітанне, Міхаіл Яковлевіч, уже стала добрай традыцыяй дзяліцца планамі Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра Беларусі з нашым тэлеканалам. Зараз я вельмі хвалююся, што скоро ўжо пачынаецца славянскі базар. Шмат часу як рыхтуемся да гэтага свята, але ж я хацеў нагадаць, што там пройдзе конкурс. Мы адзіная краіна ў свеце, якая праводзе конкурс з аркестрам. Усе гады мы і робім все магчымае, а можа і немагчымае, каб усе спевакі толькі працавалі жыўцом. Я б хацеў нагадаць таксама конкурс, які будзе ў горадзе Маладзечына. Шмат гадоў, шмат выхавалі спеваков, у якіх паважаюць беларускае слово, паважаюць беларускую песню. Я пражываю у маленькіх кутках нашай роднай бацькаўшчыны. А жыны робяць немагчымае цуда і спяваюць з вялікай любові да сваёй радзімы, нашай роднай бацькаўшчыны. Адначасова мы працуем у акадэмічнай музыкі. Канешна, Манюшка, канешна, многія іншыя беларускія класікі. А хто першы адкрыў тут кампазітара, вялікага чалавека зямлі беларускай? Тры праграмы Агінскага, і мы вялікім здаўленнем паказваем у многіх кутках нашай роднай бацькаўшчыны. І многія другія кампазітары, іх вельмі шмат. Таму мы ганарымся, што мы зрабілі так, што многія выканаўцы зараз так жа ведь гэтую музыку, як і беларускую музыку. Это наш гонар. І мы будзем працаваць далей. Зараз мы ад'язджаем на фестываль у горад Несвіж, на фестываль у горад Навагрудах. Мы ад'язджаем на 38 фестывалі, дзе будзе гучаць толькі беларуская музыка. Шлягеры на ўсе часы – гэта праграма візітоўка аркестра. Я б хацеў таксама нагадаць, што зараз да нас у госці прыйдзе Алла Борисовна Пугачова. Мы зрабілі ўжо эту праграму. Этот чалавек вельмі таленавіты. Я 10 дней з ней быў у Дубліне. Я яшчэ раз быў перакананы, што гэта вельмі таленавіты чалавек, які вельмі шмат можа. Яна адчувае кожнага выканаўца, яна любіць выканаўца. Напрыклад, зараз падыктавалі праму, прысвечаную Осіпу Давыдовичу Кобзону. Я з ім працаваў не два, не тры, не пяць, а шмат вечароў. І апошні канцэрт ішоў 7 часоў. Таксама пройдзе вялікі джазавы канцэрт з любоўю да джаза, таму што у нас у гэтым годзе споўніцца 80 лет беларускаму джазаваму аркестру, якім тады кіраваў Эдзі Ігнатьевич Рознер. Зараз я ўжо 38 гадоў працую з гэтым аркестрам разам і ганаруся, што я з'яўляюся кіраўніком аркестра, які імее адносіны да Беларусі. Яшчэ адна важная для нашай краіны падзея – 75 год перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. І прэм'ера прысвячэння ёй адбудзецца на 19-м фестывалі беларускай песні і паэзіі ў Маладзечна. Вы ведаеце, я сам не магу закончыць рэпетыцыю, бо што ў мяне ідуць слёзы. Мои бацькі вайну сустрэлі ўжо амаль што пад Сталінградам.
Мой старэйшы брат маёрам дайшоў да Берліна. Я памятаю ўсіх тых, каго я згубіў, якія не прыйшлі з вайны. Вот зараз мы падрыхтавалі праграму, якую прысвяцілі 75-годдзю з дня перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. А чым з'яўляецца праца ў аркестры для яго музыкантаў? Шмат мы выхавалі музыкантаў і многіх-многіх іншых накірункаў, тыя, якія працуюць у нас у аркестры. Гэта і звукарэжысёр, гэта і аператары, гэта і вялікія музыкі. Мы даем яшчэ школу ўсім тым, хто падыходзіць блізка да нашага аркестра. Мы ніколі не працуем пад фанеру. І я гэтым вельмі ганаруся. І на гэтай ніве мы выхавалі шмат-шмат цудоўных выканаўцаў, якія толькі яны і могуць спяваць на беларускай мове. Вы паслухайце зараз Наталію Тамэла, заслужаную артыстку нашай краіны, як яна спявае і ніколі не карыстаецца фанерай, таму што яна прафесіянал. Дмітрий Кочаровский, які стаў сапраўдным прафесіяналам, і астатнія, іх у нас 15 выканаўцаў. Я таксама ім сказаў вялікія словы пашаны. Дзякуй, Міхаіл Яковлевіч, слухаем джаз, шляхеры на ўсе часы і ўвогуле ўсю разнастайнасць музыкі разам з нацыянальным акадэмічным канцэртным аркестрам Беларусі. Да сустрэчы на канцэртных праграмах вашага калектыву. І гэта пакуль усё, што мы падрыхтавалі для вас сёння. Заставайцеся на Беларусь 3 і да сустрэчы ў эфіры.